Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Właśnie kto podeszłszy, сказал Иисусу: «Наставник добрый, что доброго zrobić мне, как zdobyć życie wieczne?» Jezus сказал ему: «Что зовешь меня добрым? Не добрый, jak только один Бог. А коли хочешь увойти в życie wieczne, заховывай заповеди». Той каже: «Якія?» Jezus odkazał: «Nie zabивай, nie чужоложь, не кради, не свідчи фальшиво, шануй батьку і маті, люби ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Усё гэта выконваў я ад маленства майго. Чаго яшчэ мне не хапае?» Каже йому Єзус: «Коли хочеш бути досконалим, іди, продай усё, що маєш, роздай убогим, і будеш мець скарб у небі. Потым приходь і іди за мной». Коли юнак почув гэтыя словы, адышоў сумны, бо меў вялікую маёмасць. Гэта слова Пана. Сідайце. В другі дзень рэкалекцый адвентовых хочу, каб мы супольна паставілі сабе гэтае пытанне разам з юнаком сённяшняга Евангелия. Пытанне, якое чалавек не ставіць, напэўна, кожны дзень. Вядома, яно ідзе разам з намі пра жыццё і сваімі учынкамі, паводзінамі, сваімі ўзаемаадносінамі з Богам і Касцёлам мы стараемся на гэтае пытанне адказаць. Што добрага мне рабіць Езу, каб атрымаць у спадчыну жыццё вечнае? Хрысціянін, католік верыць у вечнае жыццё. І мы, жывучы гэтай верай, разумеем, што нашыя зямныя ўчынкі як бы кумулююцца і складаюцца на тую вечную ўзнагароду, якую атрымаем ад Бога. Здавалася б, Езус сам адказвае нам на гэтае пытанне, і больш нічога да адказу Хрыста дадаваць не трэба. Езус кажа: «Калі хочаш атрымаць у спадчыну жыццё вечнае, заховай запаведзі». І мы чуем, Езус пералічвае запаведзі для таго, каб чалавек зразумеў, што менавіта Езус мае на ўвазе. Дарагія, жыццё наше такая штука складаная, што розныя жыццёвыя сітуацыі, нюансы розныя складаюцца на нашу штодзённасць, і нам здавалася б простыя гэтыя запаведзі Божыя, кароценькія, для кожнага зразумелыя, аднак практыка іх выканання у кожнага свая, розная, не заўсёды нам гэта ўдаецца. І сёння я хацеў бы, каб мы на гэтым фоне таксама падумалі кожны, што ж перашкаджае мне захоўваць запаведзі, якія цяжкасці менавіта ў маім жыцці, якія складанасці тыя Божыя запаведзі, выкананні іх, якія цяжкасці перада мной у іх выкананні. Сучасны свет ставіць перада мной многа выклікаў, тэмп жыцця высокі. Мы ўжо, паглядзіце, пачынаючы са школы, з пачатковых класаў, бачым, наколькі дзеці загружаныя. Потым мы, уваходзячы ў дарослае жыццё, таксама бачым, што чалавек павінен круціцца, так як мы кажам, як белка ў нейкім коле, каб зарабіць на жыццё сабе, бліжніх сваіх пракарміць. І ўсё гэта як бы нас адцягвае ад гэтых духоўных справаў, і мы ўспамінаем праз іх, часам рэдка, хтосьці радзей, хтосьці часцей, але сэнс такі, што гэтая суета свецкага жыцця, яна пахлынае нас. Езус кажа, у кожнай сваёй справе, перш за ўсё, католік, хрысціянін павінен азірацца і правяраць сябе ў святле гэтых Божых запаведзей, дэкалогу, слоў, якія Бог прамаўляе не толькі агульна для ўсіх, як да супольнасці, але таксама да кожнага з нас паасобку. Я сёння хацеў бы сказаць, што ніхто не патрабуе ад нас нейкіх
Слава Богу, гераічных учынкаў у сэнсе праліцця крыві за веру, як гэта было у эпоху першых хрысціян, некалькі першых стагоддзяў, мы ведаем, былі вельмі крывавымі, асабліва ў Рымскай імперыі, у тагачасным асяродку развіцця хрысціянства. І сёння мы бачым па свеце ў розных месцах хрысціяне на ўсходзе, часцей за ўсё, павінны сведчыць пра сваю веру, змагацца за веру, іногда да праліцця крыві. У нас такога, дзякаваць Богу, няма, але іншыя некія цяжкасці ўзнікаюць, і гэтыя цяжкасці, глядзіце, браты і сёстры, ўзнікаюць у нас у хрысціянскім асяроддзі. У працы, дома, на адпачынку, на вуліцы, у магазине, сярод людзей, якія таксама, як і мы, ахрышчаныя, можа, часамі спавядаюцца, але прынамсі ахрышчаныя ў касцёле, ў царкве, ведаюць збольшага Божыя запаведзі, можа, на катэхезу хадзілі болей ці меней, можа, удзельнічаюць у нейкіх групах рэлігійных. І ў нас сярод вось гэтых хрысціян, католікаў і праваслаўных узнікаюць гэтыя цяжкасці. Што такое? Чаму, здавалася б, у асяроддзі, якое павінна быць у тэорыі спрыяльным для маёй веры, столькі праблем? Вядома, мы шукаем першапрычыны гэтага ўсяго першародным граху, які паклаў сваю пячатку на кожнага мяне, і нягледзячы, што хрост змывае з мяне гэты першародны грэх, наступствы астаюцца. Моя воля слабая, я схільны больш да зла, чым да добра. Кожны з нас это разумее, і кожны на сваім прыкладзе можа даць шмат розных прыкладаў таго, насколькі моя воля слабая і схільная да зла. І што я магу сказаць? Калі моя воля слабая і схільная да зла, я не павінен імкнуцца да добра? Неправда? Але наколькі моцна? Наколькі вялікімі крокамі? З чаго пачаць гэтую пагоню за добрым, гэтую дарогу да добра? Як выканаць гэты наказ Хрыста? Захоўвай запаведзі. З чаго пачынаць? Я лічу, што вялікія справы пачынаюцца з маленькага. Так як дом пачынаецца з фундамента, альбо яшчэ раней нават з таго, калі чалавек аблічвае сабе ў галаве, ці хопіць яму грошай на будову. Планы нейкія строіць. Так і тут вялікія рэчы з малых. Што я маю на ўвазе? Я маю на ўвазе, што маё сведчанне ў хрысціянстве пачынаецца з маёй сям'і, з дзяцей. Знак крыжа, супольная малітва, альбо ўвогуле малітва, ранішняя, вячэрняя, знак крыжа перад ежай, пасля ежы, рэгулярнае прыняцце сакраментаў, споведь, святая імша нядзельная. Нават у гэтых справах у мяне ўзнікаюць часам праблемы і пытанні, хтосьці скажа. Такія банальныя і простыя справы, як устрыманне ад мясных страў. Мы не кажам пра нейкі пост без ежы. Устрыманне ад мясных страў. У пятніцу, бо пятніца – гэта дзень смерці Езуса на крыжы. І памятаючы пра гэтую смерць Христовую, мы устрымліваемся ад мяснога, як бы паказваем, што нешта ад сябе адымаем, каб ушанаваць муку Хрыста. І ў гэтым таксама у мяне ўзнікаюць часта пытанні, праблемы. Больш таго, маладое пакаленне ўжо ўвогуле не прызвычаена да пастоў. Это мы іх так шкадуем, не хочам іх вучыць гэтаму. Што адбываецца? Я пашчу дома, не пашчу, але не пашчу ў працы, бо з калегамі я не магу пасціць і сказаць ім прама, што сёння пятніца, а я католік, я практыкую, касцёл наказвае мне гэтае ўстрыманне, заахвочвае мяне да ўстрымання гэтага. Чаму я саромеюся на працы сваёй веры, чаму я саромеюся знаку крыжа, калі сажуся у аўтобус куда-то еду, или нават у асабістай машыне я сажуся, еду ў некае большае ці меншае падарожжа, нават кароткае, некалькі кіламетраў, я раблю знак крыжа. Кожную справу католік начинае ў імя Божае. Это такія простыя рэчы, но калі іх няма ў маім жыцці, ці можна гаварыць пра некія вялікія справы, браты і сёстры. І можа хтосьці скажа, я гэта ўсё захоўваю, выконваю гэта, дзякаваць Богу.
Але дзякаваць Богу, што так есть, бо мой прыклад маіх паводзінаў уплывае на маю сям'ю, мае дзеці бачаць, мае унукі бачаць, як я сябе паводжу. А іногда здараецца пачуць, што я не была ў касцёле, бо дзеці прыехалі у нядзелю, бо унукі прыехалі. Вы ж усе католікі, чаму вы не ідзеце разам у касцёл? Узнікае пытанне. Суета, падрыхтоўка студэнтам ежы, яшчэ нейкія рэчы мяне адвлікаюць. Потым я прыходжу, спавядаюся з гэтага і так далей жыву і мару сабе, што вось каб я жыў у часы Хрыста, я бы не здрадзіў яго, я бы ішоў за ім, я бы таксама быў такім моцны, як мучанікі першых вякоў. Не абманвай сам сябе. Ты ў пятніцу стрымацца ад мяса не можаш. Сказаць дзецям, што мы ідзём супольна ў касцёл, ты не можаш. Простыя рэчы, яшчэ нешта. Мы маем такую спакусу, каб заўсёды апраўдвацца, браты і сёстры. І часам гэтыя апраўданні маюць пад сабой некую фундамент. Не быў у касцёле, бо хварэў. Окей, зразумела. Але некаторыя справы мы апраўдваем тым, што ўсе так паступаюць. Сасед, жонка так паступае, калега па працы рэдка ходзіць у касцёл, і я не буду часта хадзіць, ну бо што я буду выдзяляцца? Беларус — это чалавек, які не выдзяляецца. Нам ментальнасць уже это убита, мы не выдзяляемся з натоўпу. І гэта неправільна, потому что Христос не глядзіць на нас, як на натоўп. Нас ахрысцілі і кожнаму далі імя, не номер, але імя. А раз чалавеку дадзена імя, то ён асоба, і гэтую асобу Бог знае па імені, правда, гэтаму майму. Это істотная справа, браты і сёстры. А раз я маю імя, значыць я аддзельны ад усіх. Я іншы. Я маю свой характар, маю свае асабістыя рысы, і я не магу прыкрыцца іншымі, бо ўсе так робяць. Не магу жыць нейкім стадным эфектам, браты і сёстры. Разумеем? Ніколі не магу так сказаць. І я сёння мушу сабе сказаць, што я павінен адкінуць увогуле тую фразу са свайго лексікона. Усе так рабілі, і я так рабіў. Чаму ты зграшыў, Адам? Запытаў Бог у раі. Бо жонка дала мне з'есці гэты плод, які ты забараніў. А жонцы даў змей і так далей. Бо ўсе так рабілі, ну то я так зрабіў. Не, католік нікалі так не робіць. Католік ідзе за голасам сумлення і за голасам Бога. Учора ў цябе не ўдалося за тым голасам пайсці Божым. Не будзем рабіць з гэтага трагедыі. Зробім з гэтага высновы і будзем жыць далей, потому што Бог дае мне сённяшні дзень, заўтрашні, наступны. Я не буду аглядзацца на натоўп, і што пра мяне падумаюць калегі па працы, если я не пайду на 8 марта, на карпаратив, потому что гэта ў посце, што мяне асудзяць, абгавораць. Зато Бог мяне пахваліць, браты і сёстры. Католік — это чалавек, які мае моцны фундамент, такі шкілет, калі так можна сказаць, сваёй веры. Ён знае, чаму ён робіць так, а не інакш, чаму ён ідзе за голасам Божым, а не за голасам натоўпу, асяроддзя свайго. Глядзіце, вы, напэўна, ведаеце такую прыпавесць. Это не з Бібліі. Тыя, хто ведае, хай просто пасядзяць і яшчэ раз паслухаюць. У прыпавесці есть 3 галоўных асобы. Это дзядуля, унук, ослік і тыя людзі, чацвёрты персонаж, которых яны сустракаюць. Вось дзядуля з унукам ідуць па дарозе і вядуць осліка. Стаміўся унук, дзядуля пасадзіў яго на осліка і вядзе осліка на вяровачцы. Сустракаюць чалавека, які ідзе насустрач, і чалавек думае: о, глядзі, які неўдзячны ўнук, сам сеў, а дзед стары мусіць ісці. Добра, памяняліся. Сеў дзядуля, унук вядзе осліка. Сустракаюць наступных людзей. Гэты чалавек кажа ім: глядзі, як вы робіце? Ты стары сеў, а ўнук мусіць ісці побач з сабой. Можа, і сапраўды неправільна. Селі разам, едуць разам на осліку дзядуля з унукам. Сустракаюць людзей,
чоловік каже, гляді, як яны не шанують гэтага звера, эту жывёлу. Мучаюцца, едуць дваіх, ён еле ідзе. Злезлі, вядуць яго дваіх, сустракаюць чацвёртага чалавека, і ён кажа, навошта ім этот ослік, если яны і так пешком ідуць? Людям ніколі не угодишь. И католик не оглядывается на человека. Что про меня подумают? Католик оглядывается на сумление, на Божьи заповеди и на то, что про меня подумает Бог. И сестры, это есть істотные справы. Істотные справы в моем житті. Яны незменные, так само, як незменне Євангелія, як вічний костьол, та структура, яку заснував Христос на фундаменті апостолів. І ми, слава Богу, удільничаємо в гэтым. І я би хотів ще сказати вам на закінчення, що зараз такий світ, що кожен має рецепт, як у гэтай приповісті, як я повинен жити. Газети, телебачення, радіо, реклама знає, що я повинен купити. На праці начальник знає, як я повинен поступити. Усі ведають, як я повинен жити, кроме мене, правда? І кожен нав'язує мені своє міркування. Кожен. А голос Христа, он самый тихий, он во мне, у сумлении моим. Этот голос подпитывается Божьим законом. Вот такий голос повинен быть головным у меня. Брати і сестри, жадаю вам, как и кожному з нас, і собі так само, собі часом про це говорю. Я мушу мати цей фундамент, ведати, чому я так чи інакше поступаю. Як Бог сьогодні на мені, що Бог хоче, щоб я сьогодні зробив у своєму житті. Що доброго повинен я робити, щоб отримати у спадщину життя вічне. У чим проявляється моя твердость характера, твердость віри, твердость і переконання у виконанні Божих заповідей. Моя твердость характера – это не в том, что я выедаю мозг жонце ці мужу дома, когда прихожу. Что я конфликтный человек. Что я тяжкий у праці, со мной много проблем, потому что все вороги мои, все меня не разумеют. Задумайте про себе, может, в тебе так само проблемы такие. Опираемся на Божий закон. Дякувати Богу, Бог дає нам усі ласки. Дає нам сповідь, дає святую комунію, той хліб, життя, який, приймаючи, ми умацовуємо свої сили. Брати і сестри, католик, ми вже казали не раз, ніколи не знеохочується. Апостол Павел сказав, і припомню вам це слово на закінчення, я забуваю про те, що за мною. Було по-разному, може. Забываю, посповідався і йду наперед, брати і сестри. Христос іде со мною побач наперед. Я йду за Христом, йду побач з Христом. Это есть радость моего життя. В этом есть радость моего життя. І живучи этой радостью, я буду нести этот позитивный настрой тим людям, побач з якими живу. По сусідстві, на праці. Я буду лагодним чоловіком. Неважно, я начальник, ці падначальник. Я буду чоловіком, який живе своєю вірою, а це не дасться укрити. Ісус говорить, не можна сховатися город, який стоїть на горі, і світло ніхто не ставить під посудину, але на підсвічнику, як світило. Нехай Бог дасть нам эту силу кожному, як ми святили тим добрим, позитивною енергією, яка від Бога походить. Как мы добро несли в свое осяроддзе. Чего вам и, конечно, себе жадаю. Аминь.